Як дроны мяняюць сучасную вайну? Як працуюць пілоты дронаў і наколькі ўжо здзяйсняюцца прагнозы фантастаў пра арміі робатаў? Пра ўсё гэта мы пагутарым у сённяшнім падкасце «Куды коціцца свет». З вами Алексей Знаткевич. Куды коціцца свет? І сёння наш госць Кірыл Якімовіч, адзін з удзельнікаў міжнароднай ініцыятывы па праектаванні і вырабе дронаў і сузаснавальнік арганізацыі Proxiport Team, якая сярод іншага займаецца дапамогай беларускім добраахвотнікам у складзе ўзброеных сілаў Украіны. Кірыл, добры дзень. Добрый день. Кажуць, што дроны вельмі моцна памянялі баявыя дзеянні падчас вайны ва ўкраіне і мяняюць амаль кожны дзень. Ці маглі б вы расказаць пра гэтыя змены? Ну так, дроны істотна змянілі поле бою, прычым гэта змена, яна рэвалюцыйная, не эвалюцыйная, а сапраўды рэвалюцыйная. І так, як калісьці у поле бою змяніў вынаходніцтва пораху, напрыклад, ці калісьці з'явіліся на пачатку Другой световой вайны, з'явіліся танкі і самалёты, якія таксама памянялі всю стратэгію і тактыку. Гэтак же сама мяняюць і дроны. Вы маглі б даць нейкі канкрэтны прыклад, што цяпер адбываецца, чаго не было ў мінулых войнах? Ну, гэта перш за ўсё, што вайна стала, як аб гэтым ужо даўно казалі, але ніхто не разумеў, што гэта такое. Зараз кожны, хто калісьці быў, напрыклад, на камандным пункце ад батальёна і вышэй, ён разумее, што гэта вайна стала сецэнтрычнай. Гэта значыцца, што перадача інфармацыі стала прыярытэтам у гэтай вайне. Ніколькі ў цябе ёсць танкаў, ніколькі ў цябе ёсць пехоты, а менавіта тое, наколькі добра ты атрымліваеш інфармацыю з розных частак поля боя, наколькі хутка апрацоўваецца і наколькі удала перадаецца таму, каму патрэбна для нанясення, напрыклад, агнявога ўражання ці гэтак далей. А ці вядома, колькі цяпер прыкладна дронаў штодня выкарыстоўваюць з аднаго боку расейцы, а з другого боку украінскія ўзброеныя сілы? Цяжка сказаць у абсалютных лічбах. Мы ўжо ведаем, што гэта мільёны ў год. Гэта знакамітая праграма, аб якой казаў Зеленскі яшчэ на пачатку гэтага года, і што толькі ФПВ дронаў, гэта такія, можна сказаць, аднаразовыя рэчы, іх больш за мільён было выкарыстана ўжо зараз. Ужо зараз кажуць украінцы аб тым, што яны пераўзышлі сваю праграму па мільён дронаў у войску. Вы маеце на ўвазе, што ад пачатку вайны ўжо больш за мільён дронаў было скарыстана і яны былі знішчаныя. То бок, калі вы гаворыце пра пілатаваныя дроны, то гэта дроны камікадзе, якія аднаразовыя? Ну, хутчэй за ўсё так, але і таксама кожны ваяк вам скажа, што мавікі, так званыя, гэтыя грамадзянскія дроны, якія выкарыстоўваюцца перш за ўсім для назірання за полем боя ў тактычным узроўні, гэта значыцца да глыбіні да 5, крыху больш кіламетраў, яны таксама ледзь не аднаразовыя. Ну, не тое, каб аднаразовыя, але, в прынцыпе, іх страта за нешта сур'ёзнае не лічыцца. А ці вядома, хто вось цяпер на гэты момант мае перавагу ў вырабе і ў закупцы дронаў? Расія ці Украіна? Таксама вельмі цяжка адказаць. Дроны дзеляцца на некалькі ступеняў. Гэта могуць быць, як я кажу, назіральныя дроны тактычнага ўзроўня. Яны таксама выкарыстоўваюцца для нанясення агнявога ўражання збросамі, так званымі скідамі. Пасля ёсць ФПВ дроны, якія зараз ужо працуюць на большую глыбіню 20+, гэта ўжо у добрых каманд, якія ўмеюць рабіць тое, што яны робяць. 20+, 30+ яны ўжо робяць. Пасля ёсць дроны аператыўныя. Вы маеце на ўвазе 20-30 кіламетраў залятаюць на тэрыторыю? Ад месца, скажем так, ад месца пілатавання. Пазіцыі, так. Гэта не значыцца, што вайскоўцы могуць быць у глыбіні сваіх пазіцый, напрыклад, на 10 кіламетраў, і летаць яшчэ 10 кіламетраў глыбіню за лінію фронту. Больш-менш умоўна. Ёсць дроны аператыўна-тактычныя ўзроўні, гэта, як правіла, дроны, якія ведуць назіранне за полем боя з украінскага боку. Гэта добры прыклад Лелека-100. Дрон
літачок, яких називають в українському війську, він назирає. З руського боку добре відомо, наприклад, Суперкамп, ті Зала, ті Орлан-10. Це такі вже великі дрони, які десятки хвилин, години можуть знаходитися у повітрі і долітати у глибину до 70-80 кілометрів, напевно, зараз. Є дрони, які наносять ураження на сотні кілометрів. Це такі, як дрони Герань-2, це, можна сказати, іранський дрон, який зараз виробляється у Росії. І з українського боку це ціла лінійка дронів, які ми їх ведаємо на шмат меней, вони різноставні, дрони бобери і так далі, їх вельми шмат зараз. Я якраз хотів спитатися, наколькі ось тое, про що раніше можна було прочитати тільки в науковій фантастиці, ператвараецца ў жыццё, наколькі блізкая да рэальнасці гэтая карцінка, што чалавек сядзіць недзе далёка ў бункеры і кіруе дронам, а сам дрон наносіць удар па цэлі за дзесяткі, сотні, там, тысячы кіламетраў в будучыню. Тэарэтычна гэта магчыма, гэта ўжо робіцца. Можна кіраваць, в прынцыпе, і звычайным мавікам, знаходзячыся, напрыклад, у Нью-Йорке. Але затрымка будзе трошку большая, чым у працы са звычайнага пульта, але гэта магчыма. Ужо зараз ёсць і да паўнамаштабнага ўторгнення Расіі ў Украіну былі фірмы, якія, напрыклад, прапаноўвалі, напрыклад, фірма аператор знаходзіцца ў Лондоне, і ты прывозіш дрон, распаковваеш яго, ставіш, і, напрыклад, ён робіць нейкі там агляд моста ці агляд нейкай будовы. То бок, табе не трэба валодаць кіраваннем дрона, удалённа мог аператор кіраваць дроном за тысячы і тысячы кіламетраў. А практычна гэта выкарыстоўваецца вот цяпер падчас баявых дзеянняў? На гэта няма, в прынцыпе, такіх сур'ёзных прычынаў, але калі чалавек знаходзіцца, напрыклад, 10 кіламетраў, таксама ў тым самым бункеры, 10 кіламетраў ад лініі фронту, яна выведзена антэна, ці выкарыстоўваецца ретранслятар, так, это ўдалённае кіраванне. Калі нехта будзе сядзець, напрыклад, у Кіеве, кіраваць дронам, які знаходзяцца ў Данецкай вобласці, цалкам магчыма, гэта тэхнічна, напрыклад, адказаць не буду. Скажыце, калі ласка, наколькі гэта небяспечная прафесія, пілот дрона? Наколькі гэтых людзей на іх цэляць, так бы мовіць, і наколькі часта яны гінуць? Ёсць ілюзія некаторых людзей, што пілот дрона гэта бяспечная прафесія. Гэта не так. Па-першае, гэта самая пажаданая цэль для каго заўгодна з процілеглого боку. Як раней, напрыклад, за снайперам паляваў кожны, ляцела туды, дзе думалі, што будзе снайпер, то зараз так паляціць усё у разлік дронаў. Калі выяўляецца месца, дзе лічыцца, што знаходзіцца разлік дронаў, туды, канешне, паляціць усё з любой зброі. Бо зброя гэта сур'ёзная, кожны пехацінец, там, артылерыстык і так далей, непасрэдная мішень для гэтых дронаў, таму і аператары дронаў, в прынцыпе, так. Калі браць ужо да дэталей, вельмі небяспечная зараз прафесія пілота ФПВ дрона ці дрона, які працуе са скідамі, тым, што гэта зрыўныя рэчыва, якія вельмі кустарным, скажем так, метадам, ці там на 3D-принтерах ці скіды робяцца, ці, напрыклад, ФПВ-дроны, да якіх лезві там не ізаленты прыматваюцца, імправізаванае ўзрыўчатае рэчыва. Гэта вельмі небяспечная праца, і я асабіста ведаю даволі шмат сумных прыкладаў, калі добрыя вопытныя дроншчыкі страчалі здароўе ці нават жыццё проста з-за таго, што гэта тэхналогія знаходзіцца вельмі-вельмі на, скажем так, на граніцах нашага, то, што кожны дзень там нешта новае, і яны літаральна з правадкоў і нейкіх там імправізаваных прылад робяць гэтыя заряды. Гэта вельмі небяспечна ў гэтым часе. З гэтага боку таксама. То бок не толькі вораг, але і ўласнае абсталяванне можа нанесці урон.
А ці ёсць доля праўды ў тым, калі кажуць, што найлепшыя аператары дронаў атрымоўваюцца з геймераў, што яны ўжо з дзяцінства шмат гуляюць у кампутарныя гульні, і ў іх па-іншаму там пальцы натрэніраваныя. Ці ёсць у гэтым доля праўды? Так, гэтым ёсць доля праўды. В прынцыпе, тэхнічны склад, ці вось гэта такі сучасны склад розуму, ён дапамагае, каб у гэтай прафесіі працаваць. Але трэба разумець, што калі мы берем, напрыклад, ФПВ дроны і наладжванне працы паспяхового падраздзялення, в прынцыпе, праца менавіта вось аператара дрону, які непасрэдна кіруе гэтым дронам, гэта прыкладна, можа, калі груба сказаць, гэта траціна поспеху групы. І інжынерная праца, гэта праца з антэнамі, частотамі, кірункамі, разведкай мясцовасці, перадачай інфармацыі аб цэлях. Гэта нашмат больш мае ўплыў на паспяховы дрон. То бок проста навучыцца добра лётаць, это, в прынцыпе, не так шмат дае выніку, як усё ў комплексе. То бок гэта праўда, што на аператараў могуць браць людзей без вайсковага досведу, зусім маладых людзей, якія сапраўды там былі геймерамі, але трэба, каб у гэтым падраздзяленні былі і вартыя інжынеры і іншыя спецыялісты. Абавязкова, але в прынцыпе немагчыма, каб паспяховы аператар дрону быў проста чалавекам з вуліцы, бо ён все ж такі у больш-менш блізкім доступе. Гэта значыць, што ён можа быць, напрыклад, 5 кіламетраў ад лініі фронта, можа быць і бліжэй, калі нейкія выпадкі ёсць. Гэта значыцца, што з улікам таксама тых самых дронаў такія адлегласці ад лініі фронту ў сучаснасці гэта ўжо немагчыма перамяшчацца на транспарце, гэта толькі пешкі, гэта значыцца добрая падрыхтоўка фізічная, гэта абавязкова веды медыцынскія, паказанні першай дапамогі, проста вайсковыя. І ні раз, ні два, ні тры адбываліся, прынамсі, у маёй бубліне інфармацыйнай выпадкі, калі дроншчыкі былі вымушаны адбіваць штурм са зброяй у руках і дзейнічаць. Вось так. Калі казаць досвед самых паспяховых каманд украінскіх дронавых, гэта ўсе скажем так, са спецыяльных падраздзяленняў людзі. Гэта людзі, якія вельмі добрыя пехацінцы, вельмі добрыя аператары іншага ўзброення, снайперы, супрацьтанкісты, выведнікі, якія выкарыстоўваюць дроны як проста штосьці, што лятае далей і зрываецца лепей. Я б хацеў крышку іншую тэму зараз закрануць. Апошнія месяцы вельмі часта ў беларускую паветраную прастору залятаюць дроны. Ці вядома, якая асноўная прычына, чаму гэта здараецца, і у чым прычына? Гэта выпадак, гэта наступствы дзеянняў радыёэлектроннай барацьбы украінскай, ці нешта яшчэ, расійскія правакацыі, магчыма? Я думаю, што гэта комплекс прычын. Каб зразумець, чаму гэта адбываецца, трэба зразумець, як яны працуюць. Вось гэтыя дроны вялікія, яны вельмі зрэдка кіруюцца, бо перадаць сігнал на такія адлегласці вельмі цяжка. Можна толькі праз спадарожнік, але гэта трэба ўстанаўліваць нешта кшталту Старлінка і не мець гарантыі, што ты будзеш заўсёды мець магчымасць кіраваць гэтым дронам. Таму, як правіла, яны маюць сістэмы наведзення. Кіравацца дроны могуць, як і крылатыя ракеты, іншыя сродкі ўражання на далёкія. Гэта могуць быць як, хутчэй за ўсё, гэта так званыя інерцыйныя сістэмы. Гэта значыцца, уяўляеце, што вы заплюшчылі вочы у комнаце, напрыклад, ведаеце, дзе выхад з комнаты. Вы заплюшваеце вочы і ідзеце. І кірунак выбіраеце, заплюшваеце вочы і ідзеце. Але калі гэта адлегласць будзе маленькая, гэта памылка будзе амаль нулёвая. Вы пройдзеце, в прынцыпе, ў раскрытыя дзверы, бо вам там 3 крокі ступіць. Калі гэта заля вялікая і вам трэба прайсці 100 крокаў, вам, хутчэй за ўсё, вы не патрапіце туды, куды вам трэба, бо з кожным... Вас яшчэ крутнулі, можа быць, па дарозе. Не, проста з кожным крокам накапліваецца памылка. Тое самае ў гэтых інерцыйных сістэмах.
Таму час ад часу лепш расплюшчыць вочы і паглядзець, дзе вы сапраўды знаходзіцеся, якім кірунку ідзеце. І для гэтага у дронах такого тыпу Герань-2 і іншых служыць дадатковая сістэма навігацыі, якая завязана на спадарожнікі. Ці гэта на GPS, ці на расійскі ГЛОНАСС. Это, як правіла, даволі сур'ёзныя антэны, прыёмнікі яны экраніраваныя, каб ім не вельмі заўважала рэп. І час ад часу гэты дрон, ён звяраецца, скажем так, са сваім палётным заданнем і глядзіць, дзе ён зараз знаходзіцца, як трэба скарыгаваць курс. Вось. Таму гэтым, в прынцыпе, і карыстаецца рэп. Калі ў гэты момант, калі ён будзе правяраць свой курс і прымаць рашэнне, куды яму трэба скарыгаваць, калі гэтаму дрону сказаць, напрыклад, што ён атрымае сігнал ад гэтых спадарожнікаў, што ён, напрыклад, не на 1000 метраў над вышынёй зямлі, а на 2, то ён адразу пачне зніжацца. Вось так, напрыклад, прыкладна такім я вельмі проста гэта тлумачу, але прыкладна так украінцы садзяць гэтыя герані. Ён думае, што ён на 2 і зніжаецца на кіламетр, а па факту ён быў уже на кіламетры, просто сядзіцца на зямлю. Калі рэп скажа гэтаму дрону, што ён знаходзіцца не ў гэтым кропке, а ў нейкай іншай, ён скарыгуецца адносна таго, што ён ведае. Таму і зараз, напрыклад, не цяжка, это называецца GPS-спуфінг, калі вы там і нават у еўрапейскіх краінах будзеце, калі там сур'ёзных нейкіх будоваў, дзе, напрыклад, урад, вы можете пабачыць, што ваш навігатар не вельмі добра паказвае, дзе вы знаходзіцеся. Тое самае прыкладна адбываецца, так прыкладна працуе GPS. Вось, таму я думаю, што тут комплекс прычынаў, чаму дроны залетаюць у Беларусь. Наколькі мне вядома, у Расіі і Беларусі сістэма вось гэта супрацьпаветраная, яна, в прынцыпе, агульная. Таму яны, я думаю, абменьваюцца інфармацыяй. Таксама рускія адсочваюць, куды далетаюць іх дроны. Для них гэта вельмі важна, якія дроны даляцелі, якія былі збіты, які куды паляцеў, куды адхіліўся. Таксама яны рупліва збіраюць гэту інфармацыю. Не ведаю, конечно, можна палётнае заданне напісаць, каб ён ляцеў там, напрыклад, на Чарнігаўшчыну, пасля павярнуў і паляцеў, напрыклад, на там у бок Гомеля. Гэта можна проста напісаць. І мы гэта ніколі не даведаемся, бо праграмуе канкрэтны спецыяліст, і пасля дрон запускаецца, ўжо ўсё, ніякай абратнай сувязі, можна сказаць, няма. Можна удакладніць, то бок той інцыдэнт, які быў адносна нядаўна, калі дрон заляцеў на тэрыторыі Латвіі і упаў там, была нота дыпламатычная з боку Латвіі. Гэта магло быць чыстым выпадкам і чыстай памылкай, так бы мовіць, то бок радыёэлектронная барацьба там. Напрыклад, не вельмі якасны дрон з не вельмі якасным электронікай. Мы ведаем, што ў Расіі зараз сур'ёзныя недахопы у закупкі электронных кампанентаў, што іх выбухаюць зараз стратэгічныя ракеты, хутчэй за ўсё за не вельмі якасных кампанентаў, то на гэта аднаразовыя яны там, што смяяліся, што з пральных машынак дастаюць, магчыма, нейкія аналогі сапраўды карыстаюць з бытавых прыбораў. Плюс рэп, а украінцы маюць абсалютнае права якім заўгодна спосабам перашкаджаць працы гэтых варожых дронаў на сваёй тэрыторыі. І што там, які ўплыў дае рэп на гэтыя электронныя мазгі гэтага дрона, ніхто не ведае. Таму цалкам дапушчальна, што ён проста паляцеў. Адбылася нейкая памылка, і ён замест аднаго курса, там, я не ведаю, 150 градусаў, ён узяў 180 градусаў і скіраваўся туды, дзе думае, што яму трэба. Скажыце, якая прапорцыя паміж рознымі тыпамі дронаў? То бок гэтыя вось аднаразовыя, так бы мовіць, дроны і даражэйшыя дроны, якія выконваюць заданні, могуць вярнуцца на базу. І якая прапорцыя паміж кіраванымі дронамі і цалкам аўтаматычнымі, якія могуць, так бы мовіць, выканаць заданне палётнае і паспрабаваць вярнуцца назад? Я не маю ніякай працы з дронамі, скажем так, стратэгічнага накірунку, якія летаюць у іншую дзяржаву.
Але калі ўзяць аператыўна-тэхнічныя сродкі беспілотныя і тактычныя, то там узровень брыгады батальёна, то вялікіх дронаў, крылаў, так званых, гэта адзінкі. Мавікаў гэта дзесяткі на кожны батальён, просто дзесяткі разлікаў і мавікаў гэтых. І ФПВ-дроны гэта сотні за дзень могуць быць выпушчаны. Аднойчы я меў інфармацыю ад адной з брыгад, што праціўнік выпусціў за дзень па іх участку 5000 дронаў за дзень. А ці бывае такое, што адбываюцца паветраныя баі паміж дронамі, ці гэта нерэальна? Зараз вельмі паспяхова украінцы уводзяць у працу так званае ФПВ-ПВО, супрацьпаветраную абарону. В прынцыпе, расійскія дроны-крылья вельмі небяспечныя для Украіны. Яны залетаюць даволі глыбока, над Запорожжем былі дроны, кажуць, і залеталі ледзь не да Днепра далеталі, і гэта вельмі небяспечна, бо пасля іх прылетае ці Іскандер непрыемны, ці вось гэтыя знакамітыя расійскія ланцеты, дроны таксама аператыўна-тэхнічнага ўзроўня, але ўжо якія могуць знішчаць. Таму украінцы ўжо даўно задаліся гэтай мэтай, і зараз яны вельмі паспяхова, і ўжо рахунак пайшоў на сотні. Я бачыў нарэзку роліка, зрабіў фонд Стерненка, зрабілі нарэзку, там больш за 100, у адным відэа за мінуту яны праматалі больш за 100 кадраў уражання гэтых вялікіх крылаў, кожная з якіх каштуе сур'ёзныя грошы, вельмі таннымі ФПВ-дронамі. Таму гэта ўжо спрамавана ідзе такое паляванне. Што тычыцца выпадковых, так, даволі часта, в прынцыпе, можна пабачыць нават з расійскага боку, яны вельмі баяцца так званых дроны типу Баба-Яга. Гэта вялікія аградроны, якія маюць пад'ём, магчымасць цягнуць больш за 20 кілаграм боеприпасы ці карысныя нагрузкі. І яны па начам, так скажем, кашмаряць расійскія пазіцыі. І калі выведнік расійскі, які таксама праводзіць працу, напрыклад, мавікам значным з цеплавой камерай, і ён бачыць гэтую Бабу-Ягу, в прынцыпе, яны гатовы ахвяраваць, каб пашкодзіць гэты вялікі аградрон. Вось якраз перавагай дронаў называюць тое, што яны адносна танныя і могуць знішчыць абсталяванне, якое ў разы, дзесяткі, сотні разоў даражэйшае. Вось ці можаце вы даць нейкі прыклад з гісторыі ўжо гэтай вайны, калі з дапамогай дронаў было знішчанае нейкае вельмі дарагое абсталяванне праціўніка? Прыклады кожны дзень і кожную гадзіну зараз. Мы бачым, як украінскія войскі адбіваюць масіраваныя штурмы. На 80% гэта часцей за ўсё праца аэрарозведкі, сумесна з артылерыяй і так далей. Таму кожны танк ён каштуе некалькі мільёнаў $. І ён вельмі часта знішчаецца дронам за $400-500, ці ён падрываецца на міне, а пасля дапальваецца дронам. Вось. Ёсць шмат у спецыяльных падраздзяленнях Украіны, ёсць шмат ролікаў, дзе знішчаліся вельмі дарагія РЛС, радыёлакацыйныя станцыі, ці, напрыклад, сістэмы ПВО, якія таксама каштуюць не проста мільёны, яны могуць каштаваць сотні мільёнаў $. Тым боку, што калі ўзяць за ўвагу тое, што ў Расіі грошаў шмат, але тут нават не ў грошах справа. Проста такія падчас вайны зброя не равно грошай. Вы не можаце грашыма воеваць, вам трэба зброя. Это добра паказвае, калі вас, не ведаю, калі не было просто снарядаў украінскае войска. То бок ніякія грошы гэта не заменяць, і знішчыць каштоўную нейкую прыладу ці станцыю, гэта вялікая страта для войска. В прынцыпе, у любым выпадку
Як кажуць нават пра гэтыя шахеды, калі гэта герань узляцела, яна ўжо выйграла, бо любая ракета, якая будзе ее збіваць, яна будзе даражэйшая за гэты дрон. Я сёлета пачуў ад высокага ўрадоўца украінскага, што расійскі военно-марскі флот у Чорным моры быў практычна знішчаны якраз пераважна з дапамогай дронаў, і украінцы прымусілі іх адысці ва ўсходнюю частку моря, і фактычна цяпер ён сказаў, што гэта памяняла стратэгічна значэнне вялікіх караблёў, што ў такім моры, як Чорнае, яны ўжо не могуць як след дзейнічаць. Вось можаце вы яшчэ даць прыклад таго, як дроны змянілі дзеянні нейкіх іншых войскаў, напрыклад, тое, што было магчыма ў папярэдніх войнах, ужо немагчыма рабіць таму, што ёсць дроны? Ну, таксама гэтаму прыклады кожны дзень, як я з самого пачатку казаў, яны змянілі рэвалюцыйна. То бок, калі мы кажам, што, напрыклад, дронамі былі выцеснены, там, часткова знішчаны, часткова выцеснены расійскі флот Чорнага мора, гэта не толькі дроны, гэта сама вся сістэма, у якой дроны гуляюць вельмі істотную ролю, але яны там толькі сродак уражання. То бок, гэта сістэма перадачы, збору інфармацыі, перадачы інфармацыі, і вынесенне вось гэтых заданняў на ўражанне нейкай цэлі. Тое самае абсалютна працуе і ў кожным украінскім батальёне, калі ён паспяховы, там, ці, можа, падраздзяленне меншага ўзроўня. До камандзіра сцікаецца інфармацыя, ці да камандзіра, да штаба прыходзіць інфармацыя са шматлікіх дронаў, з наземных нейкіх пастоў назірання, пазіцый. І там вырашаецца пасля, прымаюцца рашэнні, якім сродкам і чым будзе ўражанне нанесена. Таму, калі мы бачым гэтыя штурмы, якія адбіваюць, дзесяткі танкаў могуць ісці ў адным накірунку, раней, каб стрымаць такую сілу, трэба было дзесяткі, напрыклад, супрацьтанкавых нейкіх гармат, дзесяткі танкаў таксама, ствол на ствол, скажем так. То зараз асіметрычна ўсё працуе, і, в прынцыпе, некалькі камандаў ФПВ-дронщикаў, арта, сапёры, якія заклалі ўчасна міны на тых накірунках, якіх трэба, яны стрымліваюць штурмы, у якіх удзельнічае десяткі адзінак бронетэхнікі і сотні людзей. В прынцыпе, характар вайны змяніўся настолькі, што тут ужо кажацца не толькі дроны сталі гэтым стрыжнем, на якім базуецца кіраванне сучасным боем, і паспяховымі становяцца тыя падраздзяленні, дзе вось гэтае камандаванне, кіраўніцтва пачынае дронацэнтрычна мысліць. Я кажу дронацэнтрычна ў тым сэнсе, што гэта як было, напрыклад, Другой световой вайны. То бок, з'явіліся сродкі нейкія, і з'явіліся людзі, якія разумелі, як імі карыстацца, і вакол іх выбудоўвалі сваю стратэгію сваіх дзеянняў. І таму былі магчымыя такія рэчы, як Бліцкрыг. Германія змагла вельмі хутка разбіць магутнае французскае войска. Прыкладна так само зараз працуе. Невялікія падраздзяленні украінскага войска вельмі паспяхова адбіваюць вална за валной штурмы расійскіх войскаў толькі таму, што гэтыя камандзіры, яны перабудавалі сваё бачанне. Вельмі часта мне давялося сустракаць людзей, якія проста не мелі вайсковай адукацыі, напрыклад. Яны не маюць шаблоннага мышлення, яны не вучыліся. Гэта маладыя хлопцы, якія літаральна салдатамі яшчэ недавно пачыналі, і дзякуючы таму, што зараз у Украіне чалавек можа даволі хутка пабудаваць вайсковую кар'еру, няма вось гэтых спецыяльных, што трэба выслухаць і скончыць нейкую акадэмію. Яны пераскокваюць, скажем так, шаблонныя нейкія этапы і бачыць гэтую сітуацыю на полі бою проста па-іншаму. І гэтым чынам ім атрымліваецца
камбінаваць усе свае сродкі ўражання, у ліку дрона, каб паспяхова працаваць. Таму кажу, тут ужо перабудова мышлення. Я хотел еще спытаться наконт сродкаў выяўлення дронаў. Я прачытаў недавно у ізраільскага эксперта, што Гезбала, напрыклад, выкарыстоўвае ўжо таксама дроны на кабелях. На дронах стаіць катушка, і дзякуючы гэтаму дзякуючы таму, што яны могуць заляцець там на 5 ажно кіламетраў, на 10 кіламетраў, кабель тонкі і вялікая катушка, іх цяжка засекчы. Ёсць яшчэ нейкія спосабы, каб зрабіць дроны нябачнымі для супрацьпаветранай абароны праціўніка? Ну, все будзе бачна, ці можа чыста аптычна. Тое, што кіраванне па кабелю, гэта абсалютна не навінка. Першае пакаленне супрацьтанкавых ракет, так званыя птуры, яны якраз былі на катушке, на проводзе. Ще, напевно, в Другой світовій вайне неяк выкарыстоўваліся гэтыя кіраванні па кабелю. Ёсць свае плюсы, ёсць свае мінусы. Хуткасць перадачы даных вельмі добрая па оптавалакну, вельмі там якасная карцінка, сапраўды іх нічым не зрушыць, але, напрыклад, манеўраванне ўжо вельмі павольнае. То бок разварот нейкі зрабіць, другі заход на цэль, як мы часта бачым у кадры ўражання, там бывае дрончык, ён прыляціць, памяняе напрамак, пагоніцца за сваёй цэлю і гэтак далей. З кабелем гэта ўжо вельмі цяжка рабіць, бо ён можа проста парвацца. Таму я лічу, што гэта даволі спецыфічная і вузканапраўленая, скажем так, ніша, якая мае, канешне, сэнс. Але зараз з абодвух бакоў вельмі сур'ёзна ідуць распрацоўкі сістэм, якія так званае данаведзенне, напрыклад, далёт, калі той самы частку палёта, а гэта фінальная частка палёта перад уражаннем цэлі, калі дрон зніжаецца, і калі ён падлетае к цэлі, дзе можа быць устаноўлены нейкі прыбор радыёэлектроннай барацьбы, ці проста дрон зніжаецца, і таму горшая становіцца сувязь з антэнай, там губляецца ці кіраванне, ці карцінка. І зараз, в прынцыпе, ўжо ёсць дроны, яны ўжо выкарыстоўваюцца, якія самі аўтаномна далетаюць. Ім ужо не трэба ніякае кіраванне. Ён захоплівае свой цэль і ляціць сам. Прыкладна як Джавелін, напрыклад. Ён сам захапіў, і ўсё. То значыцца, не тое, каб выстреліў і забыл, але аператор вывозіць дрон у той раён, дзе трэба знішчыць цэль, знаходзіць гэту цэль, фіксуе, зробіць так званы таргет-лок, і далей дрон працуе сам. Што яшчэ горшае за гэта тое, што лагічна, што гэтыя дроны ўжо могуць класіфікаваць гэтыя цэлі, то есть ўжо не за гарамі тыя дні, калі дрон будзе вылетаць проста ў нейкім накірунку, ляцець, напрыклад, над дарогай і аналізаваць все цэлі, што ён бачыць. Напрыклад, вось гэта танк, вось гэта БМП, вось гэта грузавік, вось гэта цывільны аўтамабіль. І калі я бачу, як працуе такая штука, що там пілотным такім варыянце, ён выдае верагоднасці, што, напрыклад, на 80% я ўпэўнены, што гэта танк, а тут я на 70% бачу, думаю, што гэта грузавік. І пасля чалавека будзе толькі залежыць, скажем так, настройкі гэтага апарата. То бок ён, напрыклад, аператор выдае яму прыярытэты, што для нас больш карысна ўразіць танк, чым грузавік, а там школьны аўтобус наогул нельга. І гэта верагоднасці. Там проста наклікаюць гэта верагоднасці, далей ён ляціць сам і ўражае сам. То бок фактычна гэта все ж таки тое, пра што папярэджвалі фантасты, фактычна робаты-забойцы такія. Так, абсалютна робат-забойца. Ты ўжо момант, калі ты выпусціш, ўжо ён можа, напрыклад, быць не, скажем так, не кіраваны, ён ляціць сам, няма ніякай сувязі, ніякія ні шнуры, нічога там не даходзіць, які прэп не быў, ён даляціць і, як
прыме, скажем так, рашэнне па тым алгарытмам, якія былі закладзены. Ну, ці калі ў выніку са штучным інтэлектам, все ведаем, што штучны інтэлект бывае, думае штосьці сваё, таму ніхто не ведае, як гэта будзе. І на вайне, калі б гэта все разраблялася ў мірныя часы, абавязкова б сабраліся нейкія канферэнцыі, якія вырашылі, там забаранілі, абмежавалі. Але зараз на такой цяжкай маштабнай вайне все сродкі добрыя і, в прынцыпе, ніякіх абмежаванняў бакі сабе, я думаю, не робяць. Кирилл, вы ўжываеце некаторыя там спецыяльныя тэрміны. Можа быць, вы патлумачылі б нам, дзе можна знайсці значэнні і сэнсы некаторых словаў, калі мы чагосьці не зразумелі? Да, я якраз прарэкламую дапаможнік, які зрабіла наша каманда. Адзін член нашай каманды быў ініцыятарам, і пасля нейкі час мы працавалі над гэтай такой самвыдатаўскай кніжкай. Гэта тыя якраз такі словы, ці жарганізмы, ці тэрміны такі нефармальныя, які выкарыстоўваюцца зараз з абодвух бакоў. Працавалі з пэўнай колькасцю украінскіх ваяроў, таксама працавалі з першакрыніцамі расійскімі і, в прынцыпе, здаецца, неблахую працу зрабілі, даволі аб'ёмны слоўнік, будзе цікава і тым, хто толькі цікавіцца гэтай тэмай, можа тым, хто больш, скажем так, увязаны у працу дапамогі Украіне. Таму заходзьце на наш сайт. А ці гэты слоўнік можна пабачыць онлайн на вашым сайце? Так, на нашым сайце ён бясплатны, ён адразу зроблены так, каб вы маглі раздрукаваць, падшыць. projektsupport.com. Заходзьце і там спампуйце сабе бясплатна, чытайце, калі ласка, распастраняйце. Дзякуй, Кирилл. Я нагадаю, што нашым госцем быў Кирилл Якімовіч, сузаснавальнік арганізацыі Prague Support Team, якая сярод іншага займаецца дапамогай беларускім добраахвотнікам ва ўкраіне, а таксама удзельнік міжнароднай ініцыятывы па праектаванні і вырабе дронаў. Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, паставце лайк пад гэтым відэа, падзяліцеся ім, гэтак яго змогуць пабачыць больш людзей. З вами быў Алексей Знаткевич. Не губляйце свабоды. Куды коціцца свет?